Вы ніколі не ставілі пад пытанне правільнасць парадку колераў у вясёлцы, не сумняваліся ў тым, што 2 + 2 гэта 4, што алфавіт гэта АБВГД, а наш сённяшні герой быў гатовы кінуць выклік агульнапрынятым правілам. Запомніце, дзеці, старэйшыя заўсёды маюць рацыю. Не ўпэўнены ў гэтым. Зімой трэба заўжды насіць шапку. Гэта я бы праверыў яшчэ. І альфабет пачынаецца з А, Б, В. Гэта дакладна хлусня. А вы ведалі, што наш алфавіт мог бы пачынацца з літараў О, А, Э? Чаму так? І навошта ўсё змяняць? Кірылічны алфавіт, якім мы карыстаемся цяпер, збольшага капіюе грэцкі алфавіт. І ён не вельмі прыстасаваны да асаблівасцяў беларускай мовы і беларускіх гукаў. Пры ім у слоўніках аднакаранёвыя словы могуць стаяць занадта далёка адно ад аднаго, як ноч і начлег, орган і арганізм. Значыць, калі ўлічваць такія беларускія асаблівасці, як аканне, то лепш было бы, каб О знаходзілася перад А. І рэч тут не ў 30 згубленых секундах на пошук слова, а ў застарэлай логіцы і інерцыі, якая ўжо з пункту гледжання мовы не мае асаблівага сэнсу. І якраз Ян Станкевіч меў смеласць прапанаваць сваю версію беларускага алфавіта, які заснаваны на фанетычных асаблівасцях мовы. Прыкладам, О і Э не пад націскам пераходзяць у А. Яны павінны быць побач. Так жа, як і Е і Ё пераходзяць у Я. Такжа у Станкевіча ёсць дадатковыя літары Г выбухны, Дж і Дж. Поўны спіс змен, якія прапанаваў Станкевіч для беларускага алфавіта, вы можаце зараз пабачыць на экране. І такім чынам беларускі алфавіт паводле Станкевіча мае выглядаць вось так. Ну ўсё, дзеці, да аўторку вы павінны гэта ведаць ад А да Я. Гэта кшталту вывучыць дзесьці на 1/3 ці на 20%? А, Станкевіч, для цябе ад О да Ю. Ага, цяпер зразумеў. Хто ўвогуле такі Ян Станкевіч і як ён паўплываў на беларускую мову і мовазнаўства? Наш герой нарадзіўся ў вёсцы Арліняты, недалёка ад Крэва, і таму ён прыродны носьбіт менска-віленскіх гаворак. Доктар славянскай філалогіі і гісторыі, які ўсё жыццё прысвяціў вывучэнню беларускай мовы і практычнаму ўплыву на яе. Дарэчы, мала хто ведае, што над першай беларускай граматыкай працаваў не толькі Тарашкевіч, але і паралельна шэраг іншых аўтараў. Напрыклад, Ян Станкевіч разам з Антонам Луцкевічам. Яны выпусцілі свой беларускі правапіс у 1918 годзе, прыкладна тады жа, калі і Тарашкевіч сваю граматыку для школ. Але Тарашкевіца больш папулярызавалася і стала грунтам для літаратурнай нормы. Падпішыся. Увогуле, Станкевіч быў неймаверна пладавітым у сваёй навуковай дзейнасці. Аўтар больш як 150 артыкулаў і кніг. Напісаў некалькі падручнікаў і элементароў беларускай мовы. Падрабязна апісаў этнаграфічныя межы Беларусі. Пераклаў Біблію, стары і новы запавет. Крытыкаваў як русіфікацыйную рэформу 33-го года, так і Тарашкевіцу. Рэфармаваў беларускую лацінку і ўплываў на рэформы ў Тарашкевіцы. Даследаваў татарскія аль-кітабы. Праз іх пацвердзіў даўнасць характэрных рысаў нашага вымаўлення, акання, дзекання, цекання, унескладовага. А таксама тое, што гэтыя рысы трэба ўжываць, калі мы чытаем старабеларускія тэксты. Янку Станкевічу прыйшлося пісаць большасць сваіх працаў за межамі Беларусі, і таму ягоныя ідэі не атрымалі шырокага афіцыйнага прызнання. Аднак на некаторыя рэчы ў нашай паўсюдзённай мове Станкевіч паўплываў беспасярэдне. Напрыклад, слова «спадар» якраз такі ён вяртаў са старабеларускай мовы ў сучасную. Таксама ён першы ўвёў у падручнікі словы зычны і гук. Агулам, калі вывучаць працы Станкевіча, можна зразумець, што ён прапаноўваў сваю версію граматыкі і правапісу, якія адрозніваюцца як ад афіцыйнай нормы, так і ад правапісу Тарашкевіча. Давайце паглядзім на асаблівасці Станкевіцы.
Памятайце фанетычны прынцып, як чуецца, так і пішацца. Дык вось Станкевіч давёў гэты прынцып да абсалюту. Ён не толькі пазначаў асімілятыўную мяккасць, як у Тарашкевіцы, але і пераход гукаў у спалучэннях зычных: сшытак, разжыцца, расчытаць. І пазначаў прыстаўны ёд: іхні, іншы. Сюды жа можна дадаць пазначэнне прыстаўнога «в» паміж «у» і словамі на літару «а». Акно, але ў вакне, адзенне, але ў вадзенні, таксама ў Амерыцы, у Вадама. Станкевіч паслядоўна паказваў на пісьме выбухны «г» — глобус, граматыка, гімнастыка, біографа. І ў ягоным слоўніку можна знайсці сотні словаў з гэтай літарай. Пазначаў устаўную «й» не толькі як у словах зайздрасць, крэйда, але яшчэ і кайстрычнік, войстры, трэйці. Выкарыстоўваў форму вышэйшай ступені параўнання на «шы» — багатшы, харошы, дарожшы. Цікавая асаблівасць, якая сустракалася ў літаратуры пачатку 20-го стагоддзя — захаванне ненаціскнога «о» у словах іншамоўнага паходжання: неалогізм, бескомпромісны, біалогія. Таксама, паводле Станкевіча, у словах іншаземнага паходжання канчаткі «іа», «іо» могуць пераходзіць у «а» ці «я». Біблія, а не біблія, хіма, а не хімія, камеда, а не камедыя. У многіх працах Станкевіча падкрэсліваецца чужароднасць літары «ф» у беларускай мове. Замест яе ён выкарыстоўвае «хв», «п», «х». Піліп, панас, хварба, хвабрыка, ахвіцэр, хорма, хунт. Паглядзіце, якую літару вы тут бачыце. «Б», а тут «ж». А тут якая літара? «Х». Якая? Ну, «п». Што? Яшчэ раз назовіце літару. «Хв». А, вы выпадкова не Ян Станкевіч? Так, гэта я. О, я ваш фанат. А можна аўтограф «хв»? Калі вам падаецца, што скетч з акулістам ужо быў у другім выпуску, то можаце падзяліцца новымі ідэямі скетчаў у каментарах, будзем рады. Я агучыў толькі частку асаблівасцяў. Калі вы хочаце падрабязней у гэта занурыцца, то можаце пачытаць артыкул Юрася Бушлякова, дзе ён спрабаваў кадыфікаваць граматыку Станкевіча. Спасылка будзе ў апісанні. Дзякую, што пішаце каментары. Некаторыя з іх трапляюць на дошку. Хтосьці можа спытаць: ну і нашто нам ведаць пра яшчэ адзін правапіс, якім амаль ніхто не карыстаецца? Па-першае, дадатковыя цікавыя веды пра нашу мову ніколі не нашкодзяць. Па-другое, тут важна разумець, што мова не ёсць маналітнай існасцю. Моўныя нормы і правілы не спускаюцца нам з нябёсаў, іх пішуць людзі. І так жа людзі іх прымаюць, распаўсюджваюць і афіцыйна замацоўваюць. Лёс нашай краіны склаўся так, што многія навукоўцы і мовазнаўцы не мелі магчымасці спакойна працаваць на радзіме, браць удзел у моўных канферэнцыях, камісіях і рэальна ўплываць на развіццё нашай мовы. Кагосьці рэпрэсавалі, хтосьці быў вымушаны эміграваць і апрычона працаваць за мяжой. Іх логіка і аргументы маюць свае падставы. Магчыма, яны былі падтрыманыя вялікай колькасцю людзей, калі б пра іх хаця бы чулі. Хто ведае, які бы ўнёсак зрабілі гэтыя мовазнаўцы? І як бы выглядала сённяшняя норма, калі б ім далі проста свабодна працаваць на радзіме? Так ці інакш, Ян Станкевіч і такія людзі, як ён, пакінулі пасля сябе вялікую спадчыну і матэрыял для вывучэння. Кожны можа зараз да гэтага дакрануцца і зрабіць свае высновы. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, можаце падтрымаць нас на Patreon па спасылцы. Або больш простымі дзеяннямі, як падабайка, камент, падпіска. Так вы развіваеце беларускі YouTube. А з вами быў Ілля Сіўцоў. І на пачатку было слова. Да сустрэчы!